Паважаныя пасажыры, аўтобус рухаецца па маршруту нумар 265. Иваново, Туляцічы. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Шчакацк. Прыпынак. Шчакацк. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Поворот Шчакацк. Прыпынак. Поворот Шчакацк. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Дружиловичы. Прыпынак. Дружиловичы. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Поворот Калилы. Прыпынак. Поворот Калилы. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Замошша. Прыпынак. Замошша. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Моталь, Кирова. Прыпынак. Моталь, Кирова. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Моталь. Магазин. Прыпынак. Моталь. Магазин. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Моталь. Вулица Ворошилова. Прыпынак. Моталь. Вулица Ворошилова. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Мотальская больница. Прыпынак. Мотальская больница. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Уперова. Прыпынак. Уперова. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Уперова. 1. Прыпынак. Уперова. 1. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Ополь. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Уважаемые пассажиры, не допускайте порчи салона автобуса. Чистый и опрятный салон, неповрежденное сиденье – одно из условий комфортной поездки пассажиров. Прыпынак. Ополь. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Ополь. Савецкая. Прыпынак. Ополь. Савецкая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Ополь. Школа. Прыпынак. Ополь. Школа. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Лядовичи. Прыпынак. Лядовичи. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Туляцічы. Вулица Дзяржынскага. Прыпынак. Туляцічы. Вулица Дзяржынскага. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Туляцічы. Канцавы прыпынак. Падрыхтуйце праязныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак. Туляцічы. Канцавы прыпынак. Падрыхтуйце праязныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы.